Радыётэатр плюс. Шаноўныя слухачы, прапануем вашай увазе музычны радыёспектакль «За лясамі дрымучымі» па аднайменнай драматычнай паэме Артура Вольскага і Петруся Макаля. Выканаўцы народныя артысты Беларусі Павел Дубашынскі, Віктор Лебедзеў, заслужаны артысты рэспублікі Вацлаў Окалаў, Людміла Цімафеева, Уладзімір Говор-Бандарэнка, артысты Эдуард Шаміёнка, Леў Міхайлаў, Апалонія Ротар, Аляксей Бяляеў, Алла Мацюкевіч, Канстанцін Пельцер, Эма Зайцева. Рэжысёр-пастаноўшчык Любоў Мазалеўская, кампазітар Яўген Глебаў, год запісу 1952. Здаўна ў беларускім народзе жыве паэтычнае паданне пра цудоўную кветку папараць. Толькі раз у многія гады зацвітае яна. І здараецца гэта ў купальскую ноч. Нелёгка адшукаць цудадзейную кветку. Але той, хто здабудзе яе, не толькі сам шчаслівы стане, а прынясе шчасце усім занядбаным і прыгнечаным, усяму працоўнаму люду. З матывамі гэтай легенды цесна пераплецены сюжэт драматычнай паэмы казкі «За лясамі дрымучымі». Дзея п'есы пераносіць нас у часы сівой мінушчыны. А хто гэта ідзе там, у белай запыленай світцы, з гуслямі? Дык гэты ж гусляр! Вось ён спыніўся, наладжвае гуслі. З-за дрымучых лясоў, з незапомных часоў, праз пакуты ўсе і нягоды я з гуслямі прайшоў. Сваё шчасце знайшоў тым, што песні пяю для народа. Вы заиграйте, гусли самогуды, заспявайте струны, як живые. Хай раскажа песня люду пра часы далёкія, сівыя. У гаю задумныя бярозы адгукнуцца ёй далёкім рэхам, то зазяюць слёзы, нібы росы, то адкажуць людзі шчырым смехам. Будуць тут і казачныя цуды, будуць і прыгоды баявыя. Дык зайграйце самагуды, заспявайце струны, як жывыя. Ну, а дзе тут праўда, дзе тут казка? Разумейце самі, калі ласка. І вось мы ўжо на ўскраіне вёскі. Пахілая сялянская хаціна з заімшэлай саламянай страхою. На старой бярозе стаіць у гняздзе сваім бусел. Вечарэе, сонца садзіцца ў хмару. Стары Лявон сядзіць на бервяне, пляце лапці. Ляваніха плача па сынах, якіх паланіў ненавісны смок-чарадзей. Уваходзіць ужо знаёмы нам гусляр. Добры вечар, Лявон, Ляваніха! Хай мінуе вас гора і ліха. Вечар добры. Садзіся, стары. Што на свеце чуваць? Гавары. Ох, і дрэнныя, брат, чуткі. Ненажэрны чарадзей зноў палюе на людзей. О, Перуне, грымні з неба. Што яшчэ паганцу трэба? Чарадзей дазнаўся ў зорак, што народзіцца ва ўторак у адной сям'і хлапчук. І сузор'е прадракае, быццам смока смерць чакае ад ягоных дужых рук. І таму надумаў злыдзень надвячоркам кожны тыдзень нішчыць хлопцаў немаўлят. Лиходей, губитель, кат, ён жа ж нашых звёз сыноў. Мала ўсё яму, дык зноў. Сыны мои, сыночки, оторванные листочки. Хлопцы ладныя былі. А якія кавалі? Кавалі на ўсю акругу. Серп, на рог або кальчугу. Усё рабілі для людзей. І мне маці калыханку напевае рана ўранку. Плач балесны стаў іх песняй, пізунамі ў ранні песцяць маіх любых. Ох! Многа я схадзіў па свеце, нібы той бяздомны ветер. З вёскі ў вёску, з хаты ў хату. Смеху мала, слёз багата. Ці не ты дасі параду, як хоць раз пабачыць радасць? Чутка ёсць на Беларусі, што прыносіць шчасце бусел. Вось ён, бусел на бярозе. Што ж ён шчасце не прыносіць? Што за шум? Ці чуеш, дзед? Чую. Ветер загудзеў. Ты зусім аглух, старэча, і гаворыш недарэчы. Нехта там крычыць, галосіць, у людзей ратунку просіць. Так, здаецца, сапраўды. Пойдзем лепш адсюль, дзяды, пасядзім у хаце ціха, можа, нас абыдзе ліха. Ну а ты чаго з гуслямі? Дзякуй вам, ідзіце самі. Доля ў нас ужо такая, ад нядолі не ўцякаем. Што пачуем, што прыкмецім, панясем па белым свеце. Лявон з Ляваніхай хаваюцца ў хаце. На падворак убегае маладая жанчына. На руках у яе малое ў пялёнках. Людцы добрыя, ратуйце! Хоць сыночка пашкадуйце. Вось сюды кладзі кабета, а сама хутчэй адгэтуль, за гумно бяжы туды, бо пазбавішся бяды. А твайго малога сына я схаваю, не пакіну. На што цябе, мой мілы? Я ў аўторак нарадзіла. Чуеш, смокава дружына блізка, блізка ўжо зусім. Лепш у возеры загіну, а не дамся ў рукі ім. Бяглянка кладзе дзіця пад бярозу, а сама ў адчаі бяжыць да возера. Гусляр накрывае малое світкай, садзіцца, кладзе на калені гуслі. Урываецца смокава дружына на чале з цівуном. Дружыннікі ў чорных кальчугах і шлемах шныраць у пошуках бяглянкі. А вось на пагорку і сам чарадзей. Нібы чорныя крылы злавеснага птаха развіваецца ягоны плашч, вочы блішчаць як вуголлі. Да чарадзея падбягае цівун, яго памагаты і верны служка. Не знайшлі мы тут нікога, а апрача таго старога. Быў я, пане, ў той халупе, ды кару знайшоў у ступе. Байдакі, разявы. Ух! Чую тут бяглянкі дух. Што сядзіш, як пень стары? Дзе бяглянка, гавары? Не дачакаўшыся ад гусляра адказу, чарадзей з часткай дружыны кідаецца ў вёску. Гусляр кранае гуслі. Дружыннікі, што засталіся пільнаваць яго, міжвольна заслухаліся. Ой, ляцела птушка ад гора. Ой, ляцела птушка за мора. Дзе гаротная зараз, хто б ведаў. За сабой не пакінула следу. Ці віхуры ёй крылцы зламалі, ці халодныя хвалі яе схавалі. Зноў, як знішчальны віхур, урываецца чарадзей. Што разявілі раты? У пагоню! Ну, а ты, балацуга, ходзіш тут, каламуціш чорны люд. Я з цябе сем скур злуплю, гуслі ў вогнішчы спалю. Чарадзей знікае разам з дружыннікамі. З хаты выходзяць Лявон з Ляваніхай. Ну, пранесла нечыстая сіла, каб іх злыдняў зямля не насіла. Эй, гусляр, ты жывы яшчэ, браце? Нам, відаць, спакайней было ў хаце. Каб з вамі схаваўся ў хаце, вы б не ўбачылі, пэўна, дзіцяці. Што? Дзіцяці? Якога дзіцяці? Падзівіцеся, бацька і маці. Ляваніха бярэ ў гусляра малога, здзіўлена пераглядаецца з Лявонам. Наракалі вы на лёс. Бусел сына вам прынёс. Бусел? Бусел? Дзякуй шчыра. А дзе ж ён сам? Падаўся ў вырай. Усе разглядаюць малое. А прыгожанькі які! І ружовы, і важкі. Я ж таксама, бач, не дробны. На мяне сынок падобны. На цябе, а носік мой. Што й казаць, хлапец-герой. Так, герой, па ўсім відаць. Як жа хлопца будзем зваць? Радасць ён цяпер адна нам. Назавем яго Жаданам. Адлятаў у вырай бусел і вясной вяртаўся зноў. Далі роднай Беларусі абуджаліся ад сноў. Ручаіны гаманілі, і святлеў блакіт нябёс. Быццам ён на дужым крыллі сонца з выраю прынёс. Лета следам за вясною шапацела з бажыною. А Лявон і Ляваніха, як раней, кару таўклі, ды жылі сабе паціху, як умелі, як маглі. А сыночак, а дзіця, ім на радасць, усім на дзіва, не па днях, а па гадзінах падрастаў сынок адзіны, уцеха іхняга жыцця. Ён прыгожым хлопцам стаў і Галінку пакахаў. Зорная ноч. Паляна на беразе возера. З усіх бакоў да стромкага берага падступаюць дрэвы. Галіны пахілай вярбы апускаюцца ў ваду. На паляне дзяўчаты ў святочных уборах. Яны вядуць карагод. Купала, купала, ту-ту-ту, ту-ту-ту, ту. Где ж ты зимку зимовала, где ж ты лето летовала, ту-ту-ту, ту-ту-ту. Зимовала я в перейку, летовала я в зелейку, ту-ту-ту, ту-ту-ту, ту-ту. Вы паслухайце, дзяўчаты. Што там? Нехта ідзе сюды. То ж Галінка. Сапраўды. Ой, Галінка, дзе ж ты прападала? Да цямна ў гародзе зелле рвала. А пакуль каровы падаіла, дык і ночка зоркі запаліла. Ну і гаспадар твой. Гэта ж страх, каб ён злыдзень да нядзелі спрах. Нездарма пагутка ёсць, што моўчым гадаваўся ў логавішчы воўчым. Гну спіну ад ранку і да ранку. Але што парадзіш, парабчанка? І няўжо вось так мне век батрачыць і жыцця сапраўднага не бачыць? Не салодка ў чужой хаціне, ды куды ж падацца сіраціне? А Жадан, такі хлапец прыгожы, без цябе дня пражыць не можа. А чаго нібы малінка, заірдзелася Галінка? На Купала рана-рана выглядала, я жадала. Дзе яна ходзіць, дзе блукае, кветку папараць шукае. Ай, дзяўчаты, хопіць пра Жадана. Гаварыць пакуль аб гэтым рана. Паглядзіце лепей, што за кветка. Я яшчэ не сустракала гэткай. То ж Іван ды Мар'я. Ну і краска. Пра яе гусляр казаў нам казку. Іван ды Мар'я начы купаліся. Запляці ў вянок сабе, пашанцуе ў варажбе. Вы чуеце? Песня даносіцца здалёк. Усё бліжэй, бліжэй. А, ды гэта хлопцы прыйшлі. Наперадзе Алесь і Адась. Пайшлі дзяўчатачкі лесам, ды не дамаўляліся з бесам. Каб нас хлопчыкі не ўбачылі, мы сцежкі перайначылі. Хутка! Вы адкуль з'явіліся? З месяца зваліліся. Бесу выкруцілі рогі. Паламалі чорту ногі. Мы не зблізку, не здалёк, з вёскі Ніжні Астравок. Пачынаецца вясёлае народнае гулянне. Вось наперад выходзіць Параска і Алесь. А мы любим круглобокі, ту-ту-ту-ту-ту-ту. Гадкі тоўсты ды высокі, што пазнаеш за лясу. А моя сябровачка, ты тонка папяровачка. Ой, хавайся ад яе, як пятлёю абаўе. Эх, не, дагэтуль не ўцяку, я сам пайду в петлю такую, сам пайду в петлю такую, ды адгэтуль не ўцяку. Нашы хлопцы абібакі, ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ім петалькі гулі скакі, а на працу ні за што. Эх, жала ў полі жытая, ды надта працавітая. Жала маці 10 коп, а дачка ляжыць як сноп. Ой, баляць мне ручкі, ножкі, паляжу яшчэ хоць трошкі. Прагуляла я ўсю ночку, ручкі, ножкі мне баляць. Алесь кідаецца да дзяўчат, спрабуе злавіць Параску. Ты, Алесь, да мяне не лезь, бо ўбачыць Адась, ён табе дасць. Паглядзіце, на гары запалілі ўжо кастры. Ну, пайшлі. Пайшлі. Пора. Нас чакаюць ля кастра. Дзе ж ты была, купалачка? Што рабіла, купалачка? Хлопцы і дзяўчаты гуртам ідуць да кастра. На апусцелую паляну, крадучыся, выходзяць Цівун, Моўчан і некалькі дружыннікаў. Што ж, вось так нам бегаць да світанку за тваёй уласнай парабчанкай? Захапіў бы сам красуню гэту. Што? Жадан зжыве мяне са свету. Але што гэта? Чаму змоўшчыкі так хутка пакідаюць паляну? Яны заўважылі Жадана. Ён ідзе пахмурны, задуменны. Ты аб чым, вярба, шапочаш? Ці сказаць мне штосьці хочаш? Ці здаля кагосьці кліча гэты голас таямнічы? Ці ў мяне пытаеш, можа, чым я гэтак устрывожан? З кім, вярба, як не з табою, падзялюся я журбой? Эх, гусляру, эх, дзядуле, і на што расказваў ён, як загінула матуля, ды не далася ў палон. У сваіх абдымках хвалі ад палону ўратавалі. Дзе шукаць яе сляды? Не, не ўбачу іх сягоння. Што ж, трава ты іх тады не схавала ад пагоні? Садзіцца ля самага берага. З-за хмызнякоў зноў паяўляюцца Цівун і Моўчан. Ха! Заснуў. Няхай паспіць. Пэўна, кветку шчасце сніць. Сні сабе, брат, кветку, сні, не парушам цішыні. Я тым часам наяву кветку лепшую сарву. Гэткіх смок не бачыў зроду, атрымаю ўзнагароду. Моўчан і Цьвун знікаюць. Чуецца плёскат вады. Усхадзіліся ў возеры хвалі. У празрыстым тумане узнікаюць постаці русалак. Яны то сыходзяцца ў карагод, то зноў разыходзяцца. Адна з русалак пакідае карагод. Чакайце, ды гэта ж бяглянка. Яна ідзе да Жадана, прасціраючы наперад рукі. У гэты момант у зарасніку папраці пачынае распускацца цудоўная кветка. Чуеш, звоніць пялёсткі, нібы струн адгалоскі. Ціха звоніць пялёсткі каля самай вады. Кветку папараць сыну я на шчасце пакіну, у цяжкую хвіліну зберажэ ад бяды. Русалка зрывае кветку, нясе яе Жадану. Хваля гоман знаёмы да падводных харомаў кліча нас. Час дадому ўжо, час. Заціхаюць хвалі, супакойваецца возера. Жадан прачнуўся, здзіўлена азіраецца. Наяву было гэта? Ці ў сне? Але скуль жа кветка ў мяне? Што за цуд? Я так далёка бачу. Гэта чары кветкі, не іначай. Жадан, узрадаваны, ідзе шукаць сяброў. Узгорак на беразе возера. На ўзгорку чучала з саломы. Палае вогнішча. Цераз агонь скача Параска. Следам за Параскай Алесь, які спрабуе злавіць яе, але натыкаецца на Адася і знарок цалуе яго. Бач, гарачы, як імкне. Добра трапіў да мяне, а звярнуў бы трошкі ўлева, цалаваў бы носам дрэва. Дабрадзей зрабіў мне ласку, цалаваў бы я Параску. Ой, пайшоў наш лесень, пайшоў лесень, лес. Ледь на дрэва не злез, ледь на дрэва не злез. На гары і на лы, у ярме, у ярме. А лесе дзеўкі на уме, на уме. Заблудзіўся алесь, занудзіўся наш лес. Ой, сяброўка мая, ці знайду цябе я. На гары і на лы, у ярме, у ярме. А лесе дзеўкі на уме, на уме. Ой, пайшоў наш лесень, пайшоў лесень, лес. Ледь на дрэва не злез, ледь на дрэва не злез. Ой, дарэмна, Алесь, ты стараешся. Ты дзяўчат усіх заляцаешся. Не круціся, як вецер у полі. Не малюем такога ніколі. Лявон, Лявоніха і гусляр сядзяць у баку, назіраюць, як весяліцца моладзь. Недзе спявае певень. Ці не рана? Не, ў самы раз. Што ж, і варажыць тады ўжо час. Хлопцы і дзяўчаты разбіраюць вянкі і ідуць да возера. Галінка засталася са старымі. Да яе падыходзіць Ляваніха. І навошта, дзевонька, тужыць? Лепш пашла б з усімі варажыць. Цётачка, чаго туды пайду? З кім вянок пушчу я на ваду? Не турбуйся, ластаўка. Нідзе гэткі, як Жадан, не прападзе. Яго ўсё няма, не ведаю сама. Ці скора спаткаю, дзе любы мой, дзе, чаму не ідзе? Я сэрцам З хмызняку выглядаюць Моўчан і Цівун. Сапраўды дзяўчына нібы кветка. Зараз трапіш, птушка, ў нашу клетку. Я ж казаў, Галінка, што малінка. Дай сігнал, а сам паўзі ў кусты, каб ніхто не знаў, што з намі ты. Што такое? Зноў спяваюць пеўні. Штосьці тут неладнае, напэўна. На паляну ўрываюцца смокавыя дружыннікі, адштурхваюць старых, хапаюць Галінку. На крыкі бягуць хлопцы і дзяўчаты. Дружыннікі, наставіўшы мячы, дзіды адцісняюць іх. Што стаім? Хапайце коўці камень! Супраць зброі, з голымі рукамі. Хто з месца кранецца, без галавы застанецца! Бій іх! Божа, а што будзе? Наперад выбягае стары Лявон. Дзе Жадан? Чаго стаіце, людзі? Стой, куды? Назад, стары глушец! Тут табе сабака і канец! Цівун сячэ Лявона шабляй. Ой, божа ж мой, божа ж мой. Натоўп замірае. На пагорку паяўляецца чарадзей. Прыемная дзяўчына. Спраўна служыш, малайчына. Ну, а вы, холопы, выб'ю з вас бунтарскі дух. Будзе ваша сяброўка з вас жа, хлопы, біць вяроўкі. Паяўляецца Жадан. Людзі адступаюцца, прапускаючы яго наперад. Дзе Галінка? Ты спазніўся, сынку. Жадан кідаецца да чарадзея. Не блазнуй! Забудься на дзяўчыну. Хочаш, дык прыму сваю дружыну, ну? Хутчэй згаджайся, хлоп, а не як раба прыцягнуць да мяне. Шумам і свістам чарадзей знікае разам з дружынай. Людзі абступілі паміраючага Лявона. Жадан садзіцца побач з Леваніхай, моўчкі бярэ руку старога. Параска нясе ў конаўцы ваду. Дзякуй вам. Не дапамогуць лекі. Хутка развітаемся навекі. Вось і ўсё. Канчаецца дарога. Не трэба шкадаваць старога. Што я на сваім вяку пабачыў? Толькі слёзы, крыўду ды няўдачы. Маладыя сілы я патраціў, злыдням здабываючы багацце. Як жа мы хацелі разам з маці, каб была Галінка у нашай хаце. Марыў я люляць яшчэ і ўнука. Ды прыйшла злавесціца, разлука. Бацька, чуеш? Я ўвесь свет прайду, а берлогу смокаву знайду. За цябе, за нашы ўсе пакуты. Я адпомшчу крывасмокам лютым. Чуеш, бацька, я табе клянуся. З кім жа я на свеце застануся? Хай ідзе, бо веру не загіне. Благаслаўляю я цябе, мой сыне. О, божачка мой, міленькі, божа. Людзі моўчкі знімаюць шапкі, схіляюць галовы. Базарная плошча ў мястэчку. Вечарэе. Толькі што скончылася забаўнае прадстаўленне скамарохаў, вандроўных артыстаў. Людзі разыходзяцца з кірмаша. Застаюцца толькі жаданы гусляр. Сон той, пэўна, быў прарочы, што прысніўся сёння ўночы. Ну, бывай. Мой шлях адзін. Ці адпомшчу, ці загіну. Пачакай, саколе, трохі. Што нам скажуць скамарохі? Бо былі яны далёка, у самой бярлозе смока і парадзіць, як дабрацца да праклятага палаца. Гусляр ідзе да скамарохаў, якія ўжо збіраюць сваю паходную сцэну. Добрый день! Здоров, гусляр! Думы песенну лада. А, добрый день! Як жывеце? Эт, бодяемся по свете. Ходим тихо, за нами лихо. Ходим скоро, за нами гора. Огонь горить, вода кипить, ды няма чаго варыць. Дзе ж былі вы? Забрели мы на самы ўскрай зямлі. Ну і як жа гэты ўскрай? Хоць кладзіся ды умирай. Казалі на Падоллі пірагі на кольні. А мы туды прыйшлі і нічога не знайшлі. Ну, а ты што не з'яўляўся? З тым вунь хлопцам затрымаўся. Гэй, Жадан, хадзі сюды. Добры хлопец. Сапраўды? Вы хлапцу парайце, братцы, як яму хутчэй дабрацца да праклятага палаца. Як? У смокаву бярлогу? Небяспечная дарога. Што ж вядзе цябе туды? Помста. Вось як? Што ж, тады у бок адсюль адыдзем крыху, всё раскажам. Толькі ціха. Скамарохі і жаданы гусляр адыходзяць у бок, каб ніхто не мог падслухаць іх размовы. На плошчу выходзяць Цівун і Моўчан. Яны, відаць, увесь час сачылі за Жаданам. Зразумеў? Глядзі, не прамаруць. Толькі... Што? Няхай не дужа б'юць. І навошта ўся гэта забава? Лепш дружыне даручыў бы справу. Сціхні! Дбаеш толькі аб сабе. Нас тут мала, усіх ён пераб'е. Ведаеш, якая ў кветцы сіла? Толькі зачапі, усім магіла. Пачуўшы крокі, Цівун і Моўчан хутка знікаюць. Дык запомні, сцежкаю налева не хадзі. Хоць будуць вабіць спевы. Напрасткі дарогай пойдзеш, нічагусенькі не знойдзеш. А за дубам, як крыніца, павярні ў гушчар направа. Калі здолееш прабіцца, ведай, вернешся са славай. І яшчэ, пакуль не возьмеш меча, сцеражыся. Не уступай у сечу. А цяпер і развітацца час. Далучайся, гусляру, да нас. Так, пайду я з вамі. Ну, саколе, можа, не спаткаемся ніколі. Слабы стаў я, бачыш, вось і плачу. Хай з табой заўсёды будзе ўдача. Будь здароў. Бывайце. У добры час. Дзякуй вам за добры ваш наказ. Жадан ідзе праводзіць гусляра і скамарохаў. Той жа час за вуглом выглядаюць Цівун, Моўчан і некалькі дружыннікаў. Ну, за справу. Ды хутчэй, пора. Я возьму тым часам гусляра. Двое дружыннікаў накідваюцца на Моўчана, збіваюць яго з ног, астатнія разам з Цівуном знікаюць. Ратуйце! Забіваюць! Гіну! Будзеш помніць! Смокаву дружыну! Жадан, пачуўшы крыкі, кідаецца на дапамогу. Дружыннікі бягуць, не ўступаючы ў бойку. Жадан паднімае збітага. Моўчан? Я напаўжывы, ледзь не страціў галавы. Падаспеў ты акурат. Дзякуй, дружа, дзякуй, брат. Бачыш, кроў вось на ілбе. І за што яны цябе? А ты за тое ж, за галінку. Як шкада мне сірацінку. Думаў я, каб памагчы ёй як-небудзь уцячы. Ты? Галінцы? Эх, браток, Нібы вымер мой куток, стала хата як бярлога, не падмецена падлога, не падоены каровы, і сняданак не гатов. Ах, дык вось. Хацеў бы, браце, я цябе прыняць як зяця. Ты? Яна ж мне як дачка, але вось не дачакаў, а пасаг. Не разбяру я, ці ён шчыра, ці хітруе. Але ж кроў і ўвесь пабіты. О, ой, ой, палегчала нібыта. Слухай, дружа, браце мой, ты вазьмі мяне з сабой. А куды? Ды ёсць, брат, чутка, пойдзеш ты ў вандроўку хутка. А дзе ж ты чуў? А між людзьмі. Не пакінь мяне, вазьмі за пакуты, за абразы будзем помсціць смоку разам. Разам, кажаш? Разам. Не, спадарожнік лішні мне. Ой, пад ныркамі схапіла. Ой, цярпець не маю сілы. Што рабіць? Вады, вады. Жадан кладзе моўчана на лаўку, скідае світку, згортвае яе, падкладвае пад галаву прытворніку. Супакойся. Не магу. Я да студні пабягу. Ледзьве толькі Жадан знік за хатай, Моўчан падхопліваецца, паспешліва азіраецца, шнырыць па кішэнях Жаданавай світкі. І вось ён знаходзіць кветку. Ось яна. Не адарваць вачэй. Як удала. Ну, адсюль хутчэй. Моўчан знікае. Паяўляецца Жадан з конаўкай у руцэ. Вось прынёс. А дзе ж ён знік? Каб дружына, чуў бы крык. Здагадваецца. Адшпурнуў конаўку з вадой, хапае світку, кветкі няма. Выкраў кветку. Кветку выкраў, гад. Сам я. Сам у гэтым вінават. Што рабіць? Без кветкі? Аднаму? Як я мог даверыцца яму? Жадан збянтэжаны, з кім параіцца, дзе шукаць гусляра. І ў гэты момант ён бачыць, як яго сівога друга вядуць узброеныя дружыннікі. Дзед гусляр! На авансцэне Цівун і Моўчан. Столькі страху нацярпеўся. Годзе, дбаеш аб сабе ўсё. Ты таўклі, як тое быдла. Кінь, кажу табе, абрыдла. Як жа? Кветку падавай. Кветку? Трошкі пачакай. Я не бачу ўзнагароды. Будзеш мець, не пройдзе году. Ці не так, як за дзяўчыну? Ах, яшчэ ты строіш кпіны? Цівун хапаецца за шаблю, грозна наступае на Моўчана. Даставай, без слоў, а то! Моўчан падае Цівуну кветку. Я ж нічога, я ж нішто. Ну, давай адгэтуль ходу. Не чакай узнагароду. Ды глядзі, трымай язык. Жартаваць я не прывык. Цівун ідзе. Моўчан застаецца адзін. Служыш верна, як сабака. І такая вось падзяка. Пачакай, зладзюга, трошку. Дам яшчэ табе падножку. Пакой у смокавым палацы. Высокія вокны зашклёны каляровым шклом, праз якое не пранікае дзённае святло. Пасярэдзіне на ўзвышэнні трон, за спінкай якога распрасталіся крыллі вялікага кажана. У пакоі адна галінка, сумам і тугой напоўнены яе вочы. Уваходзіць чарадзей. Пакой адразу напаўняецца злавесным барвовым святлом. Галінка падхапілася, адбегла ў бок. Не палохайся, птушка моя, не крану сваю кнігаўку я. Хоць таксама душа і ў мяне, не крану цябе, кнігаўка, не. Ён набліжаецца да Галінкі. Яна зноў адбегае. Не цурайся, чаго ты бежыш, як лісток на асіне дрыжыш. А я сагрэю цябе, прыгарну, як царэўну цябе апрану. У ядвабы шаўкі прыбяру. Што захочаш, усё падару. Скажаш, зоркі з нябёс прынясу, запляту па адной у касу. Скажаш, месяц сваёй рукой прышпілю да кароны тваёй. І куды ты не ступіш, зямлю срэбрам, золатам я засцялю. Будзем разам у замку маім уладарыць над светам усім. Што маўчыш, моя птушка? Хадзі! Ці не верыш? Тады паглядзі! Паяўляюцца служкі. Яны кідаюць да ног Галінкі аксаміты, ядвабы, атлас, залатую парчу. Апошні несе карону. Не, багаццю мне вашых не трэба, не трэба. Хай месяцы зоркі ўпрыгожваюць неба. А карона? Навошта дзяўчынцы вясковай? Лепш надзену на косы вянок васильковы. І за ўсе аксаміты, атласы, шаўкі мне мілей мураі на лугах ля ракі. Не сцяліце вы золата, срэбра пад ногі, даражэй мне ў поле сцяжыны дарогі, што да любага клічуць, гукаюць дадому. Дык навошта ж мне вашы багацце, харомы? Раззлаваны чарадзей дае служкам знак забраць усё прынесенае. Ты гэтак? Што ж, дурніца, я прымушу пакарыцца. О, Жадан! Што, Жадан? Не пачуе Жадан. Я яго груганам на з'ядзенне аддам. У гэты момант прыходзіць цівун. Што прынесла цябе не ў час? Вестка добрая ёсць для вас. Вестка? Ну, гавары хутчэй. Не для слыху яна, для вачэй. Цівун дае знак. Дружыннікі ўводзяць гусляра. Дзень добры. Прыемная стрэча. Ты, старэча, з'явіўся дарэчы. Дзед гусляр. Не плач, дачушка. Так, навошта слёзы, птушка? Ты, старэча, маеш розум, дык падумай, будь цвярозы. Калі мне не дапаможаш, галаву пад мечам зложыш. Я табе дапамагчы? Лепш памерці. Замаўчы! Цівун адразу хапаецца за шаблю, гатовы расправіцца з гусляром. Але чарадзей спыняе яго. Стой! Не трэба гарачыцца, яшчэ паспеем разлічыцца. Бачу, верны ты служака. Будзе добрая падзяка. Да чарадзея незаўважна прабіраецца Моўчан. Вось ён нешта шэпча чарадзею. Гэты злыдзень кветку ўкраў і за пазуху схаваў. Што ў цябе там? Да нічога. Луста хлеба на дарогу. Луста? Хлеба? Пакажы. Ну, хутчэй не дрыжы. Цівун дрыжачымі рукамі дастае з-за пазухі кветку. Кветкай злыдзень авалодаў. Як вярнуць яе народу? Жаданова знаходка. Вось чаго ўзяла дрыготка. Ашуканец, здраднік. Я з цябе дастану дух. Цівун падае перад чарадзеем на калені. О, магутны чарадзей! Не хлусіў ні ў чым нідзе я, спакусіўся толькі раз, дык прашу, малю я вас! Што ж Кінь выццё! Не губіце мне жыццё! Дараваць злачынства? Здраду? Эй! Узяць на плаху гада. Дружыннікі хапаюць цівуна, валакуць у дзверы. Ой, як страшна! Не палохайся, дачка, калі рэжа воўк ваўка. Воўк ваўка? А што ты скажаш, калі сам на плаху ляжаш? Май на ўвазе, смерць такая і цябе, стары, чакае. Калі сёння давідна, згоды мне не дасць яна. Чарадзей рэзка павярнуўся, пайшоў. Пакой пагружаецца ў паўзмрок. Што рабіць цяпер? О, Божа! Хто ў бядзе нам дапаможа? Супакойся, паланянка. Штось прыдумаем да ранку. Дзе вандруе цяпер, дзе блукае Жадан? Ён ідзе, за курганам мінае курган, за ракою раку, дзе ўплаў, а дзе ўброд. Шмат было на ягоным шляху перашкод. Ды нішто юнака ўтрымаць не магло, непакорнае сэрца наперад вяло. І нарэшце на самай вячэрняй зары апынуўся Жадан у глухім гушчары. Многа пастак Жадану расставіў гушчар. Смерць хлапцу, што ні крок пазірала ў твар. Ледзьве ён не загінуў у здраднай дрыгве, што хавалася ў зачараванай траве. Хоць пугач прадракаў яму гібель, аднак перамог яго ў спрэчцы адважны юнак. Бор тады расступіўся са стогнам глухім. Што ж убачыў Жадан? Кузня вось перад ім. Хто ў той кузні працуе? Браты кавалі, што ў Лявона пакрадзены смокам былі. І чароўны Жадану далі яны меч, што мог зняць галаву смоку лютаму з плеч. Толькі меч той хлапчына памкнуўся ўзяць, воўчай зграей нахлынула смокава раць. Мо загінуў бы ён у заклятым бары. Каб у час не паспелі да хлопца сябры. Як зайцоў, разагнаўшы дружыну па лесе, абдымае жадана Дася і Алеся. І цяпер парашылі яны да палаца утраіх дабірацца. Толькі як? І прыдумалі трое адважных у бярлогу пранікнуць яны незаўважна. А гусляр і Галінка у палацы адны. Вызвалення ці смерці чакаюць яны. Вось і золак. Гаснуць зоркі. Запаўзае ў норы цень. Хутка дальнія пагоркі залаты кране прамень. Рада сонечнаму ранку у лесе птушка берасцянка. Ветру свежага павеў мне прынёс яе напеў. Але што чакае нас у світальны гэты час? Узнімайся вышай, сонейка, зяй нястомнае ў гары. Хатам, нівам і сасоннікам свае промні падары. Адчыні скляпенні змрочныя, у цямніцы зазірні, шчодра кветкамі святочнымі край наш бедны апрані. Над зямлёй святло займаецца, і няхай не стане нас. Людзі шчасця дачакаюцца, веру прыйдзе гэты час. Што рабіць, дзядуля? Што парадзіць? Не магу свайму каханню здрадзіць. І не трэба. Як жа? З-за мяне і цябе пагібель не міне. Хутка прыйдзе наш турэмшчык люты, каб абодвух весці на пакуты. Хай ідзе, і мы дамо адказ. Згоды не пачуе ён ад нас. Як жа быць мне? Будь такой, як ёсць. Я ж на гэтым свеце толькі госць. Хіба можа стацца цуд такі, каб пражыць узапар два вякі? Аба мне ты не турбуйся, не. Ой, як страшна, як жахліва мне. Злавеснае святло напаўняе пакой. Імкліва ўваходзіць чарадзей. Страшна? Ды падумай лепш сама. Страху тут ніякага няма. Ці магла дзяўчо раней ты марыць, што ў палацу будзеш гаспадарыць, што твае недаўнія падружкі будуць дагаджаць табе як служкі, Што жыццё і смерць, любоў і страх будзеш ты ў сваіх трымаць руках. Чарадзейка слаўная мая, ўсё табе скарыцца. Нават я буду і прыветны, і лагодны. Ды скажы мне, кнігаўка, ці згодна? І на што дарэмна траціць час? Вам ужо вядомы мой адказ. Ну што ж, стары, прыйшла твая пара. Гэй сюды, на плаху гусляра. Пачакайце, чым ён вінаваты? Калі б разумную была ты, дык бы жыў да самай смерці ён. Нас з табою гусляў перазвон забаўляў бы з вечара да рана. Ну, яшчэ не позна. А жадана лепш забудь. Дарэмная надзея, ён ужо ў палоне чарадзея. Толькі што мне служкі далажылі, што яго дружыннікі схапілі. Як схапілі? Не, не можа быць. Што ж, магу я ласку вам зрабіць. Калі вам гэтак пажадана, пакажу я вашага жадана. Чарадзей пляскае ў далоні. Служка нясе куфэрак, упрыгожаны каштоўнымі каменнямі. Адчыні і кветку мне падай. Але чаму так спалохаўся служка? Ну, чаго марудзіш? Адкрывай! Служка дрыжачымі рукамі прыўзнімае вечка куфэрка і тут жа падае мёртвы. Другія служкі выносяць яго. Што тут дзеецца? О, жах, цёмна стала мне ў вачах. Смерць такую знойдзе кожны, хто ў куфэрак зазірне. Адчыніць бескарна можна гэта вечка толькі мне. На, глядзі, яна пакажа, як жадан на плаху ляжа. Чарадзей працягвае кветку да вачэй Галінкі. І вось з туману перад ёй вырысоўваюцца тры постаці. Ой, гусляр! Чаго ты плачаш? Гавары хутчэй, што бачыш. Не марудзь жа, гавары. Вось ідзе ён па двары. Хто? Жадан. Закуты рукі, два дружыннікі, як крукі, неадступна ўслед ідуць. А куды ж яго вядуць? А вядуць яго сюды, да палаца блізка ўжо. Што гаворыш ты? Няўжо? Так, ужо каля ўваходу. Ну, дасі нарэшце згоду. Чарадзей кладзе кветку ў куфэрак, зачыняе вечка. У гэты момант двое дружыннікаў уводзяць у пакой Жадана. Галінка кідаецца да яго. Любы мой, цяпер нас не разлучаць. Я з табой больш не знаю страху. Зараз кат сякерай вас абручыць. Гей! Адвесці ўсіх траіх на плаху. Што ж гэта такое? Чаму дружыннікі, што правялі Жадана, не кранаюцца з месца? Не спяшайся гэтак, чарадзей. Мы прыйшлі адпомсціць за людзей. Ці майго не чулі вы загаду? Што такое? Ашуканства? Здрада? Дружыннікі замест таго, каб выканаць смокаў загад, перадаюць Жадану меч і самі кідаюцца на служак чарадзея. Гэта ж пераапранутыя Алесь і Адась. Чуеце, як звіняць шаблі? Не на жыццё, а на смерць разгарэлася бойка ў смокавым палацы. У смяротным паядынку схапіліся Жадан і чарадзей. Зараз у зямлю яго ўганю. Сцеражыся смокава агню! Вочы вялізнага кажана, што раскінуў крыллі над смокавым тронам, пырснулі асляпляльным зялёным агнём. Жадан засланіўся рукою, і над ім бліснуў меч чарадзея. У тое ж У ж імгненне Галінка выхапіла з куфэрка кветку і працягнула яе Жадану. Кветка шчасця! Кветка дапаможа! Ну, цяпер мы пераможам! Пакой напаўняецца ясным ззяннем кветкі. Аслеплены чарадзей у жаху хаваецца за трон. Але тут яго насцігае меч Жадана. Вось і ўсё. Канец цяжкому бою. Так, усё. Галінка! Што з табою? А Галінка ляжыць змярцвелая. Яна адчыніла закляты куфэрак цмока. Жадан бярэ Галінку на рукі. Як шукаў, як рваўся да цябе. Сэрца захлынаецца ў жальбе. Шчокі пабялелі, як ад сцюжы. І няўжо? Не трэба. Слухай, дружа, як да кроплі ў цмока кроў сплыве, той жа час Галінка ажыве. Ясны сонечны дзень хіліцца да вечара. Жытнёвы палетак упіраецца ў абрывісты бераг возера. Пяюць жнеі. З'яўляецца Моўчын з бізуном у руках. Ось чаму марудна гэтак дажынаецца палетак. Проспявалі цэлы дзень. Гэта песня ваша дрэнь? Я такого не сцярплю. Скуру з вас усіх злуплю, калі заўтра цівуну не звязеце з бажыноў. Ну і цівун. Людзей старога. Што такое? Так, нічога. Час даўно ўжо здаць даніну. Бібокі, лайдакі. Вы ж удзячны быць павінны, што цівун у вас такі. Мы і удзячны. Бачыць неба, што пакінеш нас без хлеба. Хто не сеяў, не араў, ураджай увесь забраў. Маўчаць? Маўчым такі. Распусцілі языкі. Вось гукну сваю дружыну, супакоіць у хвіліну. Жнеі працягваюць работу. Моўчын убачыў Леваніху і Параску. Ці то праўда? Ці здаецца? Зноў старая валачэцца. Дачакаецца яна цівунова бізуна. Эй! Ці чуеш ты, старая? Заставацца тут не раю. Не люблю жабрачых слёз. Чорт цябе сюды прынёс. Я прыйшла не са слязьмі. Развітацца дай з людзьмі. Развітацца, развітацца. Людзі ўсе заняты працай. Ці не бачыш? Я Не пярэч. Ну ідзі адгэтуль прэч. Моўчын штурхае Леваніху. Старая падае. Жанчыны кідаюцца да яе. Моўчын узнімае бізун, але перад ім становіцца Параска. Бач, раз'юшыўся цівун, апусці ты свой бізун. Цішэй, красуня, ціха. Трэба ўладу паважаць. Што ж рабіць мне з Леваніхай, як не можа нават жаць? Я жыццё не праляжала. І насіла, і касіла, і для цмока жыта жала, аж пакуль не стала сілы. А цяпер не можаш жаць. Дык чаго тут разважаць? Адышла твая пара. Значыць, прэч ідзі з двара. Я пайду. Цябе, Параска, запрашаю, калі ласка, да мяне ў мой пакой. Будзеш ты ў мяне дачкой, і ніколі, і ні ў чым. Хопіць! Вось яшчэ, айчым. Пойдзем, цётачка. Чакай. Лепш другую пашукай. Ну і Параска. Ну і дзяўчына. Збіла пых яго ваўчыны. Як? Маўчаць? Маўчым. Сапраўды, нібы айчым. Слухайце, здаецца, песня даносіцца здалёк. Параска ўзбегла на пагорак. Песня! Гэта ветру адгалоссе. Бачыш, як хвалюецца калоссе. То не ветер кратае жыты. Б'юць нібыта бубен капыты. То ж моя вяртаецца дружына. Злезлі з коней. Сярод іх дзяўчына. Галінка! Побач з ёй Жадан! Што вярзеш ты? У вачах туман. Моўчан бяжыць. Людзі збіраюцца, каб сустрэць пераможцаў. І вось яны з'яўляюцца. Жадан, Галінка, Гусляр, Адась, Алесь, абодва кавалі. Якая радасць! Жадане, дружа! А Галінка нібы ружа! Як я рада бачыць зноўку сваю любую сябру. Аж не верыцца, Параска. Усё гэта нібыта казка. Дні гаротныя мінулі, да цябе прыйшлі сыны. Сустракай жа іх, матуля. Што ты кажаш? Вось яны. Ох, сыны мае, сыночкі, адарваныя лісточкі. Маці, мама! Ды як жа ж лёс зноў да хаты вас прынёс? Вырваў нас Жадан з-за кратаў. Рад я быць ягоным братам. Рад і я ўсім сэрцам, мама. Ім за брата быць таксама. Сыны мае, сыночкі. Адась стаіць у баку, пазірае на Параску, якая гутарыць з Галінкай. А мяне ты што, не бачыш? Ой, прабач, яшчэ заплача. Параска падыходзіць да Адася, абдымае яго. Гэта заўважыў Алесь, які жартаваў з дзяўчатамі. Гэта проста як абраза. Ваявалі ўсе мы разам супроць смокавых дружын, а цалуецца адзін. Алесь таксама памыкаецца да Параскі, але яго карагодам абступаюць дзяўчаты. Сам, Алесь, ты вінаваты. Ці мы кепскія дзяўчаты? Ці ж у нас мала пекноты? Што ж не сватаешся ты? І харошыя вы, і прыгожыя вы, да баюся, ажанюся і ў палоне апынуся. Дзе ж Моўчан? Няўжо яму ўдалося ўцячы? Не, вось мужчыны вядуць схопленага здрадніка. Ён спрабуе вырвацца, але гэта яму не ўдаецца. Бунт! Паўстанне! Не крычы! Адкрычаўся і маўчы! Не ўцячэш! На месцы тут над табой мы справім суд! Эй, дружына! Ад дружыны знікнуць хутка і ўспаміны! Адась, узняўшы доўбню, ідзе на Моўчана. Той у жаху адступае. Людзі расступаюцца, пакідаючы сцежку да абрыва. Яшчэ імгненне, і Моўчан у апошні раз бездапаможна ўзмахнуў рукамі. Здзейсніўся народны прысуд. Скончыліся пакуты і нягоды. Людзі ў радасці абдымаюць адзін аднаго. Зажывём і мы цяпер як людзі. Больш ніхто з нас кроў смактаць не будзе. І палеткі, і лясы, і паша. Гэта ўсё цяпер багацце наша. Хай жа збожжа залатыя рэкі пацякуць у нашыя засекі. Высока ў небе пралятае бусел, усе глядзяць угору. Гляньце, бусел пралятае. І чаго ён так клякоча? Мо сказаць нам штосьці хоча? З перамогай нас вітае! Прылятай да нас на свята! Будзем жыць цяпер багата. Павольна апускаецца заслона. Але вы не адыходзьце ад рэпрадуктараў і прыёмнікаў. Вам яшчэ нешта хоча сказаць гусляр. Вы куды? Адну хвілінку. Гэй, сюды, Жадан, Галінка. Жадан і Галінка падаюць гусляру вялікі кубак. Хто паслухаў ахвоту, той сапраўдны маладзец. Мне ж за гэтую работу мёду добрага карэц. Папі, папі ветру, папі за Дунаю, приехали наши хлопцы из далекого. Шаноўныя слухачы, прагучаў музычны радыёспектакль «За лясамі дрымучымі» па аднайменнай драматычнай паэме Артура Вольскага і Петруся Макаля. Выканаўцы народныя артысты Беларусі Павел Дубашынскі, Віктор Лебедзеў, заслужаныя артысты рэспублікі Вацлаў Окалаў, Людміла Цімафеева, Уладзімір Говор-Бандарэнка, артысты Эдуард Шаміёнка, Леў Михайлаў, Апалонія Ротар, Аляксей Бяляеў, Алла Мацюкевіч, Канстанцін Пельцер, Эма Зайцева, рэжысёр-пастаноўшчык Любоў Мазалеўская, кампазітар Яўген Глебаў, год запісу 1952. Канал «Культура».